Флянсы памяти Ігора Васильевича Жука. На дзяржаўныя экзамены ішла праз сквер Жалібера, а там такія прыгожыя кветнікі і пеларгоніі яркага чырвона-ружовага колеру. Не мела такіх. Вельмі хацелася мне іх займець. Ну і сарвала аднойчы некалькі флянсаў. Прыходжу на кафедру, а там Ігор Васильевич. Што гэта ў вас, пытае? Флянсы, кажу. Усміхаецца. Збянтэжылася, зніякавела і тлумачу. Ну не думаеце ж вы, Ігор Васильевич, што гэта крадзеж? Гэта зусім не крадзеж. Сарваць флянсы можна. Я не краду. Я проста размнажаю, павялічваю прыгажосць. А ён яшчэ больш смяецца. Ну што вас так рассмяшыла? І расказвае. Было гэта ўжо даўнавата, кажа. У сярэдзіне 90-х дзесьці. Ігор Васильевич тады дэкан факультэта беларускай філалогіі і культуры. Ягоны намеснік Пятро Лявонович Навіцкі. Дзяржаўныя іспыты, гарачы час, замяняюцца іспытамі уступнымі. Таксама вельмі складаны час. І працаваць даводзілася позна. А пасля таго яшчэ і адпачыць можна. І вось так заседзеліся яны дваіх у дэканаце. Выбраліся да хаты ісці, а ўжо і сцямнела і пастаяла. І захацелі яны парадаваць сваіх каханых валянцінаў. І в аднаго і в другога жонкі Валянціны. І вырашылі зайсці у той жа сквер Жалібера, каб кветак ім нарваць. Будзеш ноччу кветак возьмеш. Толькі дайшлі да клумбы, а тут адкуль не вазьміся. Міліцыянер. Ну што, кветкі рвеце? Збянтэжыліся спачатку, але не разгубіліся і пачалі тлумачыць. Ды не рвем мы кветкі, мы ўсяго флянсы зрываем. І паказваюць, што такое флянсы. Петр Лявонович асабліва на кветках знаўся. І тлумачаць, што кветкам ніякай шкоды не будзе. Усяго толькі флянсы, паглядзіце. Іх пасадзіць можна, яны расці будуць, а тут кветка яшчэ пышней. Уяўляю, як яны яму тлумачылі. Уяўляю, што разумеў той міліцыянер, але з літасці біўся. Не палічыў гэта парушэннем, адпусціў. Расказвае той Ігор Васильевич і смяецца, заходзіцца ад смеху. Такім усмешлівым, радасным, жывым. Бачу яго праз усе гэтыя гады, якія так хутка ляцяць, ужо без яго.